За апошнія 10 гадоў у Беларусі колькасць жанчын, у якіх быў выяўлены рак малочнай залозы, павялічылася на 30%. Хвароба імкліва маладзее, але па-ранейшаму максімальнае захворванне адзначаецца ва ўзроставым інтэрвале ад 50 до 60 гадоў. Менавіта ў гэты перыяд зніжаецца устойлівасць гарманальнай сістэмы. Характэрна, многія нават не падазраюць пра магчымасць развіцця захворвання. Яно часцей працякае бессімптомна і як вынік позняя дыягностыка, несвоечасовы пачатак лячэння, непрадказальны вынік. Даклінічны этап развіцця хваробы ў тэрміналогіі ўрачоў-анколагаў гэта зварот да спецыяліста не тады, калі нешта турбуе, а для упэўненасці ва ўласным здароўі. И в области, и в стране, и вообще в мире популярен скрининг рака молочной железы, когда проводится массовое обследование пациенток рентгенологическим методом, вот именно как раз для выявления доклинического проявления болезни на ранней стадии. Как правило, женщины обращаются, когда находят у себя какую-то опухоль в молочной железе. Ну или измененные лимфатические узлы, регионарная подмышка и над ключицей, но это уже, скажем, не начальная стадія заболевания. Пры зменах, звязаных з малочнай залозай, трэба неадкладна звяртацца да спецыяліста-гінеколага ці анколага. Далей строгае выкананне рэкамендацый урачоў. У 90% выпадкаў тыя, хто звярнуліся на ранніх стадыях хваробы, цалкам вылечыліся. Происходит революция в лечении не только рака молочной железы, но и вообще очень многих онкологических заболеваний, потому что появилось очень много инновационных препаратов, которые на самом деле готовы продлевать жизнь, могут продлевать жизнь нашим пациентам. И при некоторых формах рака молочной железы пациенты уже с прогрессированием, с наличием метастазов живут не один год. Сёння ва ўстановах аховы здароўя в обласці працуюць 11 мамаграфічных апаратаў, якія дазваляюць рабіць скрынінг малочнай залозы. Шмат высокакваліфікаваных спецыялістаў, тэхнічныя магчымасці і сучаснае абсталяванне дазваляюць безбольна атрымаць адказ на вострае пытанне, гэтак жа, як і вырашыць яго. Маммография была раньше пленочная, сейчас идет цифровая, то есть обработка идет компьютерная. Она считается более достоверной, потому что лучевая нагрузка более минимальная, плюс у нас есть возможность обработки цифровых снимков, то есть негатив, позитив, увеличение, рассмотрение под лупой, плюс наш именно аппарат еще обустроен приставкой, которая позволяет нам выполнять функцию непальпируемых опухолей. Сёння стэрэатып пра тое, што рак гэта прысуд развеяны, але станоўчы вынік залежыць не толькі ад урача. Пацыенты, якія гадамі не звяртаюцца да спецыяліста, нават пры выяўных сімптомах і балючых адчуваннях, спадзявацца на чараўніцтва не павінны, папярэджваюць медыкі. Галоўнае правіла здароўя нязменна, асцярожна да яго ставіцца і не ленавацца прайсці даследаванні без ярка выяўленых падстаў для прафілактыкі. Софія Бережная, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».